Продукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. А зараз, паважаная публіка, перад вами адбудзецца прадстаўленне Зенькі Скамароха, які скончыў калегію пры менскіх манастырах і кляштарах і ў вялікім княстве літоўскім вывучыў свайго мядзведзя. Зім Зенька быў частым госцем на кімрашах Шлезві, Баварыі, Эльзаса. І так. Пад выстрелы з самаробнай гарматы музыку менскага шаўца Дымбіцкай вашы крыкі «Віват» госці. Прывітанне, сябры. З вами кулінарна-фальклорнае шоу «Еш, пакуль не запяеш». І тут цыганка і цыган. Іван Іванович Кірчук і Сяржук Маркаў. Мы вас вітаем, і вы ўжо зразумелі, напэўна, што сёння ў нас тэма пойдзе пра народны тэатр і батлейку, вядома, таксама. Іван Іванович ужо тут смаргонскага мядзведзя паказвае і маскі. Но я зараз распавяду, што ў нас будзе. Глядзіце, у нас невялічкі, зусім невялічкі карпік. Рыбу мы, здаецца, яшчэ не гатавалі з вами ніводнага разу, таму добрая нагода, таму што, мядзведзь таксама ж можа Рыбы, так. І ягады есть, і грыбы есть, не заўсёды мяса. Ну да. Адкрые холодильник, нема мяса. Калі паспее збежаць мяса, тады можна і ўжо і паласавацца рыбы. Таму у нас сёння, глядзіце, вельмі просты, зноў просты рэцэпт абсалютна. У нас ёсць карпік, у нас ёсць 2 яблычкі, 1 цыбулінка, сметана. Таму будзем рабіць вось гэтага карпіка пад такім цудоўным цікавым соусам. Продукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Давайте я спачатку ўсё ж такі, напэўна, падрэжу цыбулю і яблычкі, а потым ужо на патэльню адправім нашага карпіка. Глядзіце, занадта мелка ўжо так не трэба, просто вось на такія паўколы. Парэжце лук, ён нам трэба, каб просто ён стаў мякенькі потым. Ну, а я хочу тебе рассказать, видишь, что ты уже знаешь, что у меня есть 3 батлейки. 1-павярховая, 2-павярховая, нават 3-павярховая, якая закрасла некалі на мяжы, вярталася з Польшчы. Так, вярталі ўсёй краіны, амаль што. Але ў 1980 годзе я ўпершыню ўбачыў вертеп, які прывёз Дзіма Пакроўскі ў Менск. І я тады вельмі загарэўся. Я вырашыў, што у мяне павінен быць такі лялечны тэатр. І ў мяне былі вялікія лялькі па 80 сантиметраў, рыхтавалі майстры. І такая плашчадная была батлейка, з якой трэба было бегаць з гэтымі лялькамі, каб паказаць. Ну, і ўжо сёння я маю амаль 40 лялек розных. Гэта, напрыклад, глядзі, як прыгожы, яўрэй ёсць. Ну куды ж Беларусь без яўрэяў? Ну так, яны павінны працаваць. Ёсць генерал. Таксама персонаж такі. Ну і тое, што я паказаў, гэта мядзведзнік у маім выглядзе і сам мядзведзь, які наш першапродак. Ну, усё ж не могуць... А ляльку вось гэта, што мядзведзнік, гэта рабіў нейкі майстар з вас непасрэдна? Так. Наталя Цярэшка, здаецца, з педагагічнага універсітэта. Але я бачыш, што ўзяў, таксама ж можа працаваць. І мне дай рыбы. Ліса. Ну так. Таму даволі шмат. Зараз я маю вялікія лялькі, калі будзе магчымасць, я зноў-такі пакажу. І маю амаль 20 масак розных, якія звязаны з жывой батлейкай. Гэта і салдат, гэта і доктар, гэта 3 цары, якія прымалі ўдзел, будзем казаць, у святочным такім. Галоўны батлеечны такі спектакль, які ўсе ведаюць, што гэта цар Ірад, так? Які паказваюць на Раство Хрыстова. Можа, мы таксама пакажам, можа, я прывязу яшчэ тыя лялькі. Саму батлейку, відаць, мы тут з рыбай не размесцім, але можна будзе, дарэчы, прывезці вялікія лялькі і паказаць. Ну, а тады, напэўна, будзе варта сказаць пра тое, што
батлейкі, вось гэтыя паверхі, як вы кажаце, там 2-3 паверхі, гэта ж не просто так. Ну так. Гэта Неба, зямля. не шматкватэрны дом. Ніжні гэты ярус, паверх, гэта звычайны, ён чарцей. належыць для чарцей. Так. Ці, калі гэта побытавы сюжэт, гэта звычайнае там сялянскае жыццё, так, наше такое з вами, а на версе ўжо ўсё роўна прысутнічаюць Анёлы. Анёлы. Ці Бог. Анёлы, так. І вось, гэта. І спачатку, сапраўды, толькі быў, напэўна, вось гэты цар Ірад. Казка так была? Ну так, трэба было абвясціць, відаць, нараджэнне Хрыста, а ўжо потым з'явіліся, відаць, такія бытавыя сцэнкі. Ну, потым не будзеш жа катацца заўжды толькі... Ну, і, можам сказаць, З галаву адным царом. адрываць гэтаму цару Іраду кожны дзень. Трэба штосьці іншае распавесці. Таму што, напрыклад, тыя ж цыганы... Я пакуль па патэльню. Так, тыя ж цыганы, яны ж маглі быць і жывыя персанажы. Цыган прыходзіў, казаў: «Я цыган багаты, у меня в одном кармане вошь на аркане, а в другім блыха на цапе». І прадаваў сваю кабылу. Ну, то можна і выкарыстоўваць гэту сцэнку і на кірмаш, не абавязкова чакаць. А цыгане яны што, варажылі? А я цыганка маладая, я цыганка непростая, умею варажыць, усю правду гаварыць. А ну-ка, барин, покажи-ка ручку, положи-ка грошай кучку. Ну і все, і пачынала забіраць грошы. Таму зноў можна на кірмашы выкарыстоўваць, калі ёсць такая магчымасць. Але бабуля распавядала, што ў масках хадзіць быў грэх. І калі маскі рабілі, трэба было іх спальваць. З вашага дазволу галаву выкіну. Не будзем сёння юшку варыць у жуху. Не паспеем. І яна казала, што толькі захоўвалася віфлеемская зорка. А пра цыгана зараз пакуль будзеш рэзаць, можа, і заспяваю. Давайте. Ой, там на горе цыган гуси гоняе, барыня, барыня и барыня сударыня. Цыган гуси гоняе, на дзяўчонку моргае, барыня, барыня и сударыня, барыня. А что ж тебе принесло, а ти човен, ти весло? Барыня, барыня, сударыня, барыня, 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 сударыня, барыня. Во, якая гучная песня. Глядзіце, у нас зноў парная колькасць кавалачкаў, і нам трэба іх пасаліць крыху і паперчыць. І ў муку, не? А мы ў муку будзем крыху абмакнем, калі будзем ужо на патэльню зараз. Так, зараз патэльня будзе ўжо нагрэтая, і мы тады зможам ось так. Наш такі карпік. Рыба, дарэчы, таксама можа быць абсалютна любая. У нас такі варыянт больш беларускі, звычайны, тое, што можна і ў нашых вадаёмах знайсці, і ў любой краме. Можна жывога карпіка, канешне, але ну неяк я ўжо не стаў, так не магу. Вось. А можна і карасіка, можна і нейкую заморскую рыбу, якога мы тут абмяркоўвалі, марскога акуня, якога таксама можна. Нічога страшнага не здарыцца. Так, натрем. Зараз пайду памыю ручкі і будзем закідваць на патэльню. Давайте ўсё ж такі абмакнем абавязкова ў муку, каб рыба запечаталася і з яе вось гэты смак, сок не вылятаў адразу. Таму запечатаем. Хтосьці, я ведаю, любіць рыба, каб была толькі з аднім храбтом, каб не было касцей. А хтосьці, я ведаю, наадварот, любіць калупацца ў гэтых костках, так пасмактаць і лічыць, што гэта, наадварот, самае смачнае ў рыбе. Так, нам зараз трэба, каб яна крыху схапілася з аднаго боку, потым перагарнем і будзем закладваць наверх ужо адразу цыбулю з яблыкамі. Вось. Схапілася наша рыбка з аднаго боку, трэба яе зараз перагарнуць, каб яна такая не гарэлая была, бо нам яна патрэбна больш такая патушаная, чым смажаная. Хаця гэта ўжо зноў-такі каму як болей падабаецца. Ну і глядзіце, вось так мы перагарнулі. І зараз, так, яблычкі пакуль пакінем, мы яшчэ іх не нарэзалі. І выкладаем зверху цыбульку. Выкладаем зверху цыбульку. Ось так.
Ось так. Цибулечку. Яна таксама дасть свой сок. Так. Накрывочкой. І Будем чекати. зараз треба подрезать таксама на скрылькі яблочки наши. А я хочу, ведаеце, што распавесці Іван Іванович вам таксама. Я ведаю, што былі такія выпадкі, калі вось гэтыя батлеечнікі каталіся, так, лялечнікі каталіся па вёсках, пажывуць у вёсцы дзень другі, ўжо ж, ну, яны ж акцёры. Яны адразу ўжо зрысоўваюць, як, скажем, гэтыя тыпажы з вяскоўцаў. І пачыналіся гэтыя вясковыя, такія побытавыя звычайныя сцэны, але жыхары шмат хто пазнаваў сябе, таму што чалавек ужо і капіраваў гэтую манеру яго маўлення, голасу. Вось. І здаралася такое, і даволі часта, калі потым гэтым батлеечнікам бедным ламалі гэтыя батлейкі, скрыні, ось, і трэба было рабіць новую батлейку, потым і вандраваць. І так не раз і нішто іх не спыняла. Ну а што, яны праўду казалі, а праўда ж людзям не падабаецца звычайна, бывае такое. Ну, я не браў батлейку, таму ламаць не будзем нічого. Не, ламаць не будзем. І сапраўды, калі мы кажам пра тое, што спачатку гэта былі толькі выключна рэлігійныя сюжэты, то потым народу, напэўна, надакучыла і стала больш такіх звычайных побытавых сцэн. Ужо не толькі лялькі выкарыстоўваліся, а і людзі былі задзейнічаны. Жывая батлея была. Так. І, дарэчы, батлейка вельмі пашыраная, канешне, у нас, Беларусі, в Украіне, у Польшчы. Польша шопка. Шопка. У Расіі вертеп. Так. Але вось там у Расіі, наколькі ведаю, не вельмі пашырана, таму што турысты прыязджаюць і шмат хто здзіўляецца, таму што вось у нас сапраўды адбываецца зараз адраджэнне, так. Адраджэнне батлейкі, і гэта добра. Гэта добра, але вось мне цікава, калі раней яны вандравалі па вёсках, то ці будзе цікава зараз у вёсцы жыхарам глядзець батлеечны спектакль. Яны ж таксама зараз лічаць, так, трэба рухацца наперад у сучаснасці. Бо батлейка ж калі перажыла свой занепад, калі вось гэтыя разбуральныя войны прайшлі у 20 стагоддзі і ўсё. А так былі ж адметныя... Бога не стала, рэлігіі не стала, і все, і не стала батлейкі. А была такая батлейка, якая так і называлася «Віцебскі жлоб», якая круцілася. Вось у нас ёсць такі майстар, батлеечнік, не ён адрадзіў, Андрэй Радзькоў. Вось, ён робіць, і ён таксама прыязджае на фестывалі. Вось. Такі даволі часты госць на нашым тэлебачанні. Вось. І ён распавядаў, што ў яго там даходзіць, здаецца, да 20 з нечым персанажаў у адным спектаклі, і ён адзін кажа на ўсе 20 галасоў, і калі ён выходзіць кланяцца, кажуць, а дзе астатнія? Ён кажа, дык во я. І людзі не даюць веры, што гэта ўсё ён адзін. Сапраўды майстра і цікава, і зараз шмат, і наш тэатр лялька таксама, ён хоць ёсць інтэрнэт, ведаеш, і тэлевізар, і гэтак далей з тэлефонамі, але калі вось гэтыя рэчы з'яўляюцца, дзеці вельмі добра адносяцца да лялечных спектакляў і да масак. Пайду закіну яблычкі нашы на рыбку. Паляцелі нашы яблычныя скрылёчкі, зноў-такі зверху. Як звычайна все атрымліваецца, любяць у нас сялёдку пад шубай, і тут нават такая смажаная тушаная рыба, ўсё роўна апранулі, так, Іван Іванович, на яе? Так. Шубку такую, цыбулёва-яблычную, ага. Рыбу не трэба вельмі доўга гатаваць, як, напрыклад, ялавічыну ці там свініну, нейкае мяса. Рыба гатуецца даволі хутка, таму мы ўжо зараз можам тут, скажем, рыхтавацца да падачы, а нам яшчэ вось з гэтай цыбулі, з гэтых яблык трэба зрабіць соус, ён тут будзе галоўны. Не забудзьцеся на сіцечка. Ну, зразумела, зараз ва ўсіх ёсць ужо блендеры, можна, канешне, не блендерам скарыстацца, але я скарыстаюся сёння сіцечкам, і мы пратрем гэты соус вось сюды, і потым яго трэба змяшаць будзе цыбулю гэтую з яблыкам са смятанай, і потым ужо пальем нашу рыбу гэтым цудоўным соусам.
Вось таким дзівосным чынам у нас з'явілася тут такая зеляніна, шыкоўная нейкая, новомодная нейкая салата. Это сябры такие мне падаравалі. Таму я вырашыў... Упрыгожым. Так, давайте упрыгожым, зробім такую зялёную подушечку. Вось, раскладзем, і потым уже будзем здымаць нашу рыбу з патэльні і рабіць соус. Я пакуль магу фрагментик песенки заспевать. Не стрымлівайце сябе. Потому что, бачишь, ляльки уже поуставали, будут зараз скакать. А да пропил где-то в дей бугая, жонка корову шейтяля. Да давай, жонка, не ругай моса, дай пойдем до дому, дай пораемоса. Може ще, что пропьем, да пропил где-то в дей кабана, жонка свиночку шей порося. Да давай, жонка, не ругай моса, дай пойдем до дому, дай пораемоса. Може ще, что пропьем, да пропил где-то в дей помяло. Жонка у хаті все, что было, да давай, муженек, не ругай моса, дай пойдем до дому, дай пораемоса. Може вже не будем пить, бо нема за что жить. Да, жартаўліва наши продкі, да-да-да. Ну, это вот как раз тыя, будем казаць, персонажи, маски. Яны могли выконваць розныя песні, не асабліва рэлігійныя, могли трошки посмяяться. Сябе. Это ж вельмі добрая такая рыса. Ну, глядзіце, я уже буду доставать тады нашу рыбулю. Вось, глядзіце, Іван Іванович, як яна пыхціць. І буду вось таким чынам зараз. Рабіць соус. Так, просто скидываем на сито вось гэтую нашу цыбулю. Ты будешь протирать? Так, праціраць праз сіта, і потым абавязкова трэба змешаць са сметанай. Гэта і для сябе, і для вас, думаю, каб не забыцца потым на гэта. А то пра трэба забудземся. О. А замест сметаны что может быть еще? Замест сметаны, а вось не ведаю, можна і падкалаціць, напэўна, якой мукой развесці. З малаком ці сметаны. Ці вершкамі. Ну, калі ў сялянскай хаце такога, напэўна, не бывае. Але можна, я думаю, што і тварашком таксама. Якім-небудзь Я про малочным. гэта думаў, што Так. штосьці малочнае. Калі вы думаеце, што гэта рэцэпт з нейкіх новамодных рэстарацый, то гэта не. Гэта сапраўды ўзята ўсё. Мы штудзіруем такія кніжкі з сапраўднай беларускай кухні. Можа, проста там не было такой салаты, напрыклад, але гэта ўжо такія нюансы. Кому як падабаецца. Вось. Сэнс у тым, што гэта сапраўды, ну, рыба часта бывала на стале, але я вось не памятаю, казаў, у якой праграме ці не, ставіліся да рыбаловаў вельмі так, ну, што... Ён рыбак, што? Ты рыбак, ну, як там казалі... З музыкі не будзем гаспадара. Будзеш рыбу вудзіць, будзеш галодны хадзіць. Вось, што трэба не на рыбалку бегаць, а поле араць, нешта, ну, сеяць, трэба вырошчваць. Тады будзе. А рыбалка што? Гэта так. Сёння злапіў, заўтра не злашованец. Так, так. Гэта зараз у нас уже шмат такіх там всякіх прыбабахаў, якія можна набываць у крамах спецыялізаваных, і там такія ўжо рыбы. Здаецца, бывае такі кошт на гэтыя ўсе прыбамбасы, што, ну, там павінна, не ведаю, акула нават брацца, напэўна, у нашых. Так, ну вось глядзіце, рыбку мы... Але адну пераварачвай, каб было відаць, што яна такая... Выкладаем. Іншага колеру. Да? Ну, давай. глянем. Одна так, другая... Хоп. О, бачиш. Вось так, давайте. О, пригожа. Ну, пригожа, подсмажилась. О. Ось так. Ну і вось рыба стаіць, адпачывае, а мы пачнем праціраць ось так праз сіта гэтую всю нашу масушку. А можна было і так палажыць? Ну, давайте я паспробую размяць вось так, такую все ж таки кашицу зрабіць. Там нешта якраз нейкі у нас соус вылазіць. Калі няма часу, можна так пакласці на рыбу? Можна, конечно, можна пакінуць і так, і сверху просто паліць сметанай той же, а можна і не паліваць.
І хто вже там хоче якоїсь зеляніни зверху, там приперчить яшчэ чим аздобіць рыбку, тады все можна. Я думаю, что мы вот так само помнем, и зараз перемешаем со сметаной и выкладем сверху. И все будет у нас чудовно. Думаю, что на пары забили, ось тут есть крыху соусу, и вот так зараз. Раз. И сметана. Так, и сметана. Добре тому, хто вечорок не знає, ой, по начинях ходить, дай ножок не збиває. І ось бів ножку на вечорочки йдучи, ой, мух як вовк под окенцем стоячи. І ой, загинув, дівчино нікого загинув, ой, подай мене про окно жупана. І риби так само. О. Иван Иванович, вы ж часто выступали с батлейкой, так? Так. Для якої публіки вам більше ось сподобалося виступати? Для дітей чи для дорослих? Ну, я у 1999 году атрымаў грант Сороса і паехаў у Боснію і Герцеговіну. Меў 10 гарадоў і шмат канцэртаў у дзіцячых садках, у больніцах і гэтак далей. І тая аўдыторыя, якая дзіцячая, яны зацікаўленыя былі якраз менавіта лялькамі, маскамі, музычнымі інструментамі. Таму гэта засталося ў памяці і гэта назаўжды. Пасля вайны Боснія, самі уявіце сабе гэтыя краявіды. І таму, калі беларуская даехала, быў перакладчык Мустафа. Нават быў фестываль «Сараевская зіма», дзе я паказваў батлейку нараджэння Хрыста. Я так разумею, що, напевно, дзеці все спрабавалі залезці за батлейку, паглядзець, як там гэтыя... А я потым паказваў. Паказвалі, усе гэтыя шыліны, як яны там... Я нават калі ўжо рабіў такі монтаж і збіраў батлейку, яна мае у мяне 3 паверхі і 3 часткі, то яны ўжо бачылі, як усё адбываецца. А 3 паверхі, пачакайце, мы казалі, што першая гэта там д'ябальская, а другое што... Зямля. Зямля і потым Зямля і неба. 3. А яшчэ я ведаю, што і у вас таксама і былі батлейкі ў выглядзе царквы. А яна ў мяне ў выглядзе царквы з купаламі і з крыжамі. Один крыж стаіць праваслаўны, другі каталіцкі, таму што сцэнарыі розныя ёсць. Можна і так, і так. Ну што, глядзіце, будзем выкладаць наш соус на рыбу. А я бы вакол яшчэ паклаў рыбы. І вакол. Яна была відаць. А, вось так. Ага. Вось так, хочацца, каб рыбу было відаць. Ну, добра, давайце. Будзе такі дызайн. Вось так. Як там зараз? Фьюжн. Раней было толькі там у музыцы нешта фьюжн, а зараз паўсюль. І ўсярэдзіну такое вока адно зрабіць. Вось так. Так. Оп, глядзіце, у нас такі месяц Ну так. атрымаўся. Ну, цуд. Ну што, Іван Іванович, пачастуемся? Так. Давайте. Ось вам такі кавалачак. Так, мне ось такі. Ну і трэба неяк соус. Вы хацелі, каб па крузе быў? Так. Давайте уже накладайце зверху колькі вам заўгодна. Крышачку паспрабаваць. Мазаць. Ну, трэба нагадаць заўжды, што рыба ўсё ж такі, калі гэта рачная ці азёрная, напрыклад, як карпік, то трэба акуратненька, так, каб косці не рабілі шкода якой. Такі, я б сказаў, шляхецкі, тонкі смак, пяшчотны вельмі. І рыба чуваць. І яблык. Яблоко, рыбу, цибульку, все есть. Все есть. Я так думаю, что с таким соусом можно, до речі, мясо той же робити. Так само буде смачно. Сябры, сапраўды, смачно атрымалася. Спрабуйте, готуйте, не бойтеся. И коли у вас есть рецепты, мы нагадываем, что вы можете досылать нам на наш e-mail, и мы будем спробовать так само готовать. На гэтым сёння ўсё. З вами, як заўжды, былі Іван Кірчук. Сяржук Маркаў. Так. Смачна есці. Усяго добрага, да пабачэння.
Продукти для програми «Єш, пакуль не зап'яєш» ми набиваємо у крамі Веста, бо Веста завжди побач.